Усім прывітання, з вами зноў Кузьміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Даўно не сустракаліся, таму што вельмі шмат падзеяў, можна і часцей, але не заўсёды атрымліваецца ў спадара Паўла. Ну і дзесьці можам мы не такія настойлівыя, як хацелось бы. Тым не менш, нарэшце у нас ізноўку у студыі кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, вітаю вас і вітаю всіх слухачоў і гледачоў. Спадар Павел, а давайте нечаканай тэмай пачну нашу размову, хаця в прынцыпе яна чаканая і вам як дыпламату вядома, тому что зразумела, пра што мы будем найперш гаварыць. Гэта Гаага, гэта сітуацыя з дзецьмі, якіх выкрадаюць з Украіны і вязуць на перавыхаванне ў Беларусь. Але я хацеў бы, можа быць, кароткі каментар вось гэтая сённяшняя паездка Лукашэнкі да Пуціна. Ну зразумела, павіншаваць, можа это там как бы так патрэбна, але потым пасяджэнне кіраўнікоў СНД. Вот ці варта, як вы лічыце, ввогуле звяртаць сёння увагу на гэтую структуру і чаго вы чакаеце ад, ці можна нечага чакаць ввогуле ад гэтай паездкі, ад гэтых перамоў, ад гэтых пасяджэнняў? Ведаце, так чамусьці мне так навеяла, дзіўна выглядае гэта як былому дзяржаўнаму службоўцу, што трэба было абгрунтаваць, паехаць кудысьці, каб штосьці пасвяткаваць. То есть прыдумалі прычыну, саміт Садружнасці незалежных дзяржаў на ўзроўні кіраўнікоў дзяржаў, але рэальная прычына што? Павіншаваць Пуціна. Да? Ну але камандзіровачныя ж трэба выплаціць, да? Самалёты трэба аплаціць, да? Усе там заправіць трэба, каб ахова паехала, ну неяк так трэба ж абгрунтаваць. Ну як абгрунтаваць? Паехалі святкаваць, ну так за свой кошт едзьце святкаваць. Ну хто на дзень народзіну едзець за кошт дзяржавы? Ну тут вырашылі прыдумаць гэты саміт СНД. Ну для Лукашэнкі, конечно, я думаю, што гэта вельмі важная паездка, гэта галоўны яго гаспадар, гэта тое, што яму трэба ўзгадніць, бо мы бачым, што ён так вельмі праактыўна пачынае ў пабліку пушыць тэматыку выбараў, як мы кажам, без выбараў. Гэта сваёй спробы прызначыцца на ўзурпаваную ім пасаду прэзідэнта. Таму трэба атрымаць гарантыі спакойных выбараў з боку Пуціна. Гэта як мінімум, а лепш за ўсё падтрымкі фінансава-эканамічнай, інфармацыйна-палітычнай. Бо калі інфармацыйна расійскія тэлеканалы будуць яго падтрымліваць, а мы ведаем з вами, што даволі значны ўплыў на інфармацыйнае поле расійскай прапаганды, то гэта яму будзе працаваць у плюс. Таму ён едзе, каб, я думаю, што заручыцца менавіта гэтай падтрымкай. Ну апошняе, што адбываецца з дронамі расійскімі, да? Ён уже круціцца як уш на сковородке, да, ён не ведае уже як тлумачыць пра гэтыя дроны. Ён прыдумвае пра украінскія дроны. Ён уже, конечно, схапіў, можа, дзесьці тэзіс, які прагучаў у нас усіх у пабліку, што там рэп працуе, што яны не ўмеюць кіраваць дронамі, таму вось яны залятаюць на тэрыторыю Беларусі. Але гэта мы все дакладна ведаем. Гэта расійскія дроны. І калі Лукашенко нам кажа, што ой, я забяспечваю мір над галавамі беларусам, мірнае неба над галавой, памяці гэта з дзяцінства, да, то уже не, яно не мірнае, яно ваеннае неба над головой, бо военные дроны летаюць не іранскія по вытворчасці, а расійскія дроны, якія по 10 кілаграмаў, под некалькі десяткаў кілаграмаў выбуховых рэчаў маюць, якія збіваюцца ці не збіваюцца, а падаюць і ўзрываюцца, да? Што мы бачылі з вами ў Калінкавічах? І гэта жанчына, якая просто фіксуе, бо, ну прабачце, гэта яе бяспека, гэта бяспека ўсіх нас беларусаў, яна фіксуе гэты факт, каб запытацца ўладу, а што такое робіцца ў беларускім небе? І за гэта я затрымліваю там КДБ ці губопік тварам у землю, да? Вось, пытанне до Лукашэнкі. Ты уже нічога не гарантуеш. Ты не гарантуеш мірнае неба над головой. Ты нам прывёў вайну ў беларускае неба, бо таму, што ты хаўруснік гэтай вайны. Увогуле дзіўныя гэтай заявы на Палесе, які ён зрабіў апошнім часам. Ну, правда, гэта уже нават каментаваць, разабрацца з гэтым было цяжка. Я публікаваў відэо на Ютубе, але калі ён кажа, Польша нападзе на Украіну, то мы будем бараніць Украіну. А што ж ты не бароніш ад Расіі Украіну? Гэта нармальна, калі забіраюць землю іншая дзяржава? Кось Польша і не плануе, але гэта дрэнна, да? А вось калі рускія забіраюць землю, то гэта ўжо нармальна. Вось там шмат пытанняў з яго псіхалагічным станам, з яго кантраляваннем думак, якія ён выказвае. Ну, але, конечно, галоўнае, што мы разумеем з вами, гэта жаданне перапрызначыцца на пасаду. Хто можа паўплываць найбольш моцна на яго выбары? Гэта беларускае грамадства. Зразумела, беларускае грамадства пад ціскам таталітарнай сістэмы,
сёння казаць про тое, что на устане паўплываць нам бы хацелася, і мы, конечно же, будем прапановваць нейкія дзеянні, але разумеем усе гэтыя рызыкі, але хто можа моцна паўплываць, гэта Расійская Федэрацыя. І вось таму яму трэба на каленах прыпаўсці і папрасіць у Пуціна, можа на народзінах яму падарунак дасць у адказ, скажа: ну ладно, Саша, там прызначайся, я уж там не буду на цябе нейкім чынам там уздзейнічаць. А вы думаеце, што сапраўды, вось як пішуць некаторыя тэлеграм-каналы, што нема яшчэ вось гэтага ярлыка на княжэнне? Я думаю, что не. Напэўна, не, тому что мы не разумеем з вами на сённяшні дзень дакладна. Хотя не, я думаю, что разумеем. Давайте шчыра все ж таки казаць, калі вось гэтай дыскусіі про гэтае мірнае пагадненне, шмат гэта пытаюцца заходнікі, вось шмат сустрэчаў апошнім часам, ну, уже адпачынкі скончыліся замежнымі дыпламатамі. Гэта пытанне, якое пастаянна ўзнікае і з боку дыпламатаў, з боку замежных сродкаў масавай інфармацыі, палітолагаў. Адкрыта і не адкрыта. Разумець Пуціна трэба толькі ў адным кантэксце. Калі ён публічна зафіксаваў прыналежнасць да Расійскай Федэрацыі тэрыторыі Украіны ў 2022 годзе, упісаўшы іх у Канстытуцыю Расійскай Федэрацыі, да, парушыўшы міжнароднае права, то з гэтага трэба зыходзіць. Ці хтосьці верыць у тое, што Пуцін адмовіцца ад гэтай стратэгіі, каб кантраляваць гэтай тэрыторыі? Я асабіста не веру. Калі мы зыходзім з гэтага падыхода, пра які мір хтосьці дыскутуе, тут толькі можа быць перамога, калі Украіна вернець гэтай тэрыторыі. Наколькі гэта складана не было, наколькі можа зараз казацца нерэалістычным, але трэба зразумець, што Пуцін не спыніцца. Гэта нават калі умоўнае перамір'е, я не веру ў гэта перамір'е, ну добра, окей, будзе гэтае перамір'е, дапускаем мы такую гісторыю, то хтосьці лічыць, што Пуцін адмовіцца ад таго, каб усе тыя тэрыторыі, якія ён упісаў у Канстытуцыю, не кантраляваць. Што ён скажа сваім хаўруснікам? Што ён кажа свайму атачэнню? Што ён скажа рускім? А я тут падумаў, ведаеце, паспяшаў, да? Давайте перапішем Канстытуцыю, давайте перапішем толькі на той стан, які я на сённяшні дзень кантралюю, да? Кантралюе Расійская Федэрацыя. Ну, вось, таму тут трэба зразумець, і вось пытанне, якая будзе ў гэтым роль Лукашэнкі далей. Стратэгічна, ну, не трэба быць вайскоўцам. Калі паглядзець зверху на мапу, тэрыторыя Беларусі, яна стратэгічна вельмі важна Расійскай Федэрацыі. Да? Пытанне, чаму на сённяшні дзень Пуцін не выкарыстоўвае гэтую тэрыторыю? Таму што Лукашенко такі мудры, разумны? Не. Таму што няма рэсурсаў у Расійскай Федэрацыі. Гэта першае тлумачэнне, бо няма каго накіраваць, каб стварыць гэтую пагрозу. Ну, а другое тлумачэнне, я скажу так, гэта прамысловы комплекс, военно-прамысловы комплекс, які працуе ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі, які вырабляе зброю. І калі Лукашенко кажа, што мы тут сябраваць хочам з украінцамі, для нас сяброўскі украінскі народ, няхай ён паліча, колькі узбраенняў, колькі паставак ідзе з тэрыторыі Беларусі ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. І гэта таксама, я ўжо шчыра скажу, пытанне да нас саміх беларусаў. Калі мы пытаемся, чаму санкцыі ўзнікаюць, так давайте паглядзім, колькі працуе прамысловасць беларуская на вайну. Ну, тады лагічна і санкцыі на гэта ўсё ўводзяцца. Ну, інакш не можа быць, бо Еўропа падтрымлівае Украіну. Яна не будзе падтрымліваць тых, хто дапамагае у вайне. І гэта абыходжанне, дарэчы, санкцый. Гэта тое, што патрэбна таксама Пуціну, Лукашенко патрэбны ў гэтым. Таму, яшчэ раз, калі будзе мабілізацыя, то я бы не выключаў, што Пуцін можа спрабаваць зноў-такі хаця бы накіраваць частку войскаў на тэрыторыю Беларусі, каб стварыць гэтую пагрозу, каб на гэтым 1000-кіламетровым адрэзку мяжы беларуска-украінскай стварыць пагрозу агрэсіі. А гэта адцягне рэсурс украінцаў. Закрываючы гэтую тэму, ну не магу у такім выпадку, мы ўсё адно закранули фактычна гэтае пытанне. Ваша меркаванне з нагоды словаў, якія прагучалі ў Вільні на форуме свабоднай Расіі ад украінскага дэпутата Олега Дунды, які заявіў про тое, што ну трэба, каб вот заходзілі вайскоўцы, вайсковае фармаванне Украіны, відаць, на тэрыторыю Беларусі, не трэба фронта вялікага, не трэба 1000 кіламетраў, невялікія групы зойдуць і беларускае войска здасца, складзе зброю. Як ставіцца да гэтага? На словах гэта ўсё так вельмі лёгка. Гэта зразумела, што палітычна такая заява яна атрымала
вялікі інфармацыйны распаўсюд, да? То есть як палітык ён спрацаваў на тое, што ўсе даведаліся, што гэта за дэпутат. З пункту гледжання стратэгічнага, то гэта была памылка 2020 года захада, які не зразумеў ментальнасць, ролю Лукашэнкі, якую ён сыграў пазней у пачатку агрэсіі супраць Украіны. Таму што і на сённяшні дзень мала экспертаў, вельмі мала, але мы належым менавіта да гэтай часткі, якія пастаянна кажуць, і палітыкаў, якія кажуць захаду, што можа ключы ад вырашэння крызісу ў рэгіёны ляжаць у Мінску. Чаму ніхто не спрабуе вырашыць беларускую праблему, якая могла быць таксама вырашэннем праблемы агульнарэгіянальнай у сувязі з гэтай вайной. Ён прапаноўвае такі сілавівы метад вырашэння гэтай праблемы. Да? Уваходзіць армія, здаецца, Лукашенко скідваецца з пасады, ну і тады беларуская дзяржава становіцца дэмакратычнай краінай. Ну так, калі так спрошчана сказаць, такі крок бай крок, да? Вельмі хутка так прабеглі, так раз, адно імгненне. Вось дэмакратычная краіна. Тады яна не хаўруснік Расійскай Федэрацыі, тады Украіна адчувае, што там бяспечна, тады закрываецца мяжа з Расійскай Федэрацыяй, вось тады у Расіі яшчэ большыя праблемы. Ну, на словах гэта выглядае, конечно, ўсё лёгка, рэальна гэта рэалізаваць цяжка. Але стратэгічна я лічу, што над гэтым трэба працаваць. Вялікая тэма, но але, на жаль, абмежаваны ў наш час, прычым не ў нас, а ў гаспадара Паўла. Таму надоечы урад Літвы, скарыстаўшыся сваім правам паводле рымскага статута, афіцыйна перадаў у офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суду ў Гаазе матэрыялы, якія тычацца здзяйснення прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі трансгранічных злачынстваў супраць чалавечнасці ў дачыненні да беларусаў. А я так разумею, гэта НАО і Павел Латушка скарысталіся тым, што Літва мае такую магчымасць, і вот праз яе ініцыянавалі перадачу гэтых дакументаў. Вы спрошчана так уже сказали уже зусім. Калі паглядзець, ну, па-першае, мы, конечно, пачалі працаваць над гэтай тэмай 1,5 гады таму назад. 1,5 гады таму назад мы заводзілі тэму стварэння спецыяльнага трыбуналу па Беларусі за злачынствы супраць чалавечнасці, які здзейснены на тэрыторыі Беларусі. Мы праводзілі шмат камунікацый, мы падрыхтавалі абгрунтаванне, але, на жаль, гэта не дала плёну. Мы не знайшлі партнёраў, якім гатовы былі ініцыяваць стварэнне такого спецыяльнага трыбунала. Гэта не азначае, што ў перспектывы не можна да гэтага вярнуцца, але гэтая тэма. Мы пачалі шукаць, якім чынам мы можам скарыстацца з юрысдыкцыяй міжнароднага крымінальнага суду, і 1,5 гады таму назад фактычна пачалі працу над гэтай формулай трансгранічных злачынстваў, звязаных з дэпартацыяй. Разам мы працавалі з літоўскім цэнтрам Justice Hub, Даніуса Жалімас. Мы падрыхтавалі справаздачу. Пасля гэтая справаздача нават была прадстаўлена на канферэнцыі, і ўжо больш глыбока прапрацаваўшы гэтую тэму. Дарэчы, мы збіралі доказы рознымі методыкамі. Гэта методыка АСІНТ, гэта адкрыты збор інфармацыі. Другая методыка, гэта мы звярталіся да нашых праваабарончых арганізацый, да International Accountability Platform, платформа па адказнасці па Беларусі, якая працуе ў Даніі, цэнтр Вясна, гэта Red Cross, брытанская арганізацыя, гэта Dignity, дацкая арганізацыя. І мы ад іх таксама атрымлівалі сведчанні тых злачынстваў супраць чалавечнасці, які здзейснены ў Беларусі. Мы былі лідзіруючай арганізацыі, мы давалі фокус, што нам вельмі патрэбна дзеля таго, каб гэтую справу ўжо скамплектаваць. Да? І год таму назад упершыню ў верасні, я вельмі добра памятаю, гэта такі сама шэры дажджлівы дзень. Першы раз я зайшоў у Міністэрства юстыцыі Літвы на сустрэчу з намеснікам міністра, і мы прадставілі гэтую канцэпцыю. І яна атрымала пазітыўны водгук, і ўжо пайшла камунікацыя з літоўскім бокам. Значыцца, гэта збор доказаў, пазней гэта адбыўся аналіз, абагульнення гэтых доказаў, прававая ацэнка, выпрацоўка формулы і афармлення гэтых усіх дакументаў, які мы перадавалі літоўскаму боку. Пазней пайшла шматузроўневае адвакатаванне гэтай справы. Гэта адвакатаванне шло і як па лініі дзяржаў, так грамадзянскіх супольнасцяў, так і міжнародных арганізацый. Ну, і гэта праца вялася вельмі канфідэнцыйна. Нам залежала на тым, каб гэта было канфідэнцыйна, бо зразумела, калі б рэжым даведаўся, ён мог бы спыніць гэтую працу і супрацьдзейнічаць ёй. Ну і в выніку тое, што мы атрымалі з вами ў Газе. Да, гэта вельмі шмат працы. Гэта, я скажу так, што юрысты працавалі, уся каманда, ну, нават па-за гранню магчымасцяў, нават было выгаранне.
было і адыход і вяртанне, было цяжка, вельмі цяжка. Ну але конечно вось гэты момант, калі гэта адбылося, але яно варта таго, вот які працяг, вот чаго чакаць? Ну па-першае, гэта ўпершыню прэцэдэнтна, калі справа кейс беларускі знаходіцца ўжо ў парадку дня міжнароднага крымінальнага суду. Калі вы зойдзеце на сайт міжнароднага крымінальнага суду, вы пабачыце, там ёсць ужо Літва, Беларусь, справа па злачынствах супраць чалавечнасці. Гэта ўпершыню гісторыі. Для нас беларусам же важна, каб усё ж таки тое, што дзеецца ў Беларусі, што здзяйсняе супраць беларусаў рэжым, каб яно атрымала правую кваліфікацыю і пазней наступіла адказнасць. Мы гэтага дабіваліся з вами вельмі актыўна, і каб быў пакараны той, хто вінаваты ў гэтым. Упершыню мы стварылі прэцэдэнт, калі фактычна мы заходзім на трансгранічнае злачынства, калі дзяржава, член міжнароднага крымінальнага суду, ініцыявала кейс па факту здзяйснення злачынстваў як на тэрыторыі Беларусі, так і пазней прадаўжэння гэтых злачынстваў, ну умоўна, так спрошчана скажам, на тэрыторыі ўжо краіны члена і міжнароднага крымінальнага суду, значыцца Літвы. Гэта злачынства дэпартацыі, а пазней пераслед ужо нас з вами, калі мы знаходзімся за мяжой, калі у нас завочныя прысуды, калі нам пагражаюць пазбавіць жыццём, калі затрымліваюць наших блізкіх родных, калі пазбавілі нас маёмасці, калі мы не можам атрымліваць пашпарты, это ўжо створана такая ментальныя пасылы негатыўныя супраць нас, калі нас называюць збеглымі, остракапытнымі, нелаяльнымі і гэтак далей. І вось гэты прэсінг пастаянны. Я думаю, што кожны, хто чуе гэта, назаве яшчэ шмат больш прыкладаў, да? І вось мы паказалі, што гэта все можна з пункту гледжання юрысдыкцыі міжнароднага крымінальнага суду разгледжваць. Што зараз адбылося? Ужо дакументы ў міжнародным крымінальным суде у офісе прокурора. Яны афіцыйна пададзены ўрадам. Калі б мы з вами падавалі, ну, тэарэтычна мы можам з вами падаць, але эфектыўнасць такой падачы разгляду, ну, она мінімальная, она блізка да нуля. Не атрымала бы гэта ўжо далейшых крокаў. Але адразу прокурор адрэагаваў, ён стварыў ужо. Фактычна мы на сённяшні дзень знаходзімся на такой стадіі папярэдняй ацэнкі перададзеных фактаў. Ужо створана група працоўная, якая у офісе прокурора ацэньвае гэтую сітуацыю. Гэтая група, па-першае, ацэніць, ці ёсць юрысдыкцыя міжнароднага крымінальнага суду, ці правільная гэта формуліроўка, якую мы прапанавалі. Другое, яна дасць ацэнку некалькім крытэрыям. Крытэрый прымальнасці і крытэрый інтарэса правасуддзя. І калі ўжо вось будуць выкананы ўсе гэтыя ацэнкі, пасля гэтага прокурор вырашае распачаць расследаванне, альбо не распачаць расследаванне, альбо папрасіць дадатковыя матэрыялы. Калі ўжо пачынаецца расследаванне, тады ўжо ў канкрэтна да канкрэтных асобаў узбуджаюцца крымінальныя справы. Значыць, можа распачата быць крымінальная справа супраць Лукашэнкі. Крымінальная справа распачынаецца, і тады можа прыняцца рашэнне выдачы ордэра на арышт Лукашэнкі. Вось і ў адпаведнасці ўсіх іншых. Там можа быць і Карпенкоў, там можа быць і Швед, там можа быць і Качанова, там можа быць Азаронак, Мукавошы. Хаця, конечно, міжнародны крымінальны суд перадусім фокусуецца на вышэйшыя асобы, якія маюць імунітэт, да, функцыянальны імунітэт. Да. Дарэчы, вось мне таксама было так немножко так неёмка чытаць, калі чытаеш там прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Лукашенко, фокусаванне на яго, што ён стварыў гэтую дзяржаўную машыну тэрора, рэпрэсіі, якая змушае беларусаў выязджаць. Ну, у гэтым кантэксце ён павінен быць прэзідэнтам, бо тады ён падпадае пад юрысдыкцыю крымінальнага суду. Мы з вами яго не прызнаем, але тут няхай у кантэксце міжнароднага крымінальнага суду няхай будзе, няхай парадуецца Азаронак, няхай вось цікава, як ён пракаментуе гэту гісторыю, што ў гэтым кантэксце ён можа так называцца. Так што вось гэта зараз што павінны мы зрабіць. І я скажу так, мы скончылі велічэзную працу. Дзякую усім, хто дапамагаў, дзякую усім абсалютна, паціскаю руку умоўна і рэальна. Але перад намі, першае, гэта збор доказаў далейшы. Мы павінны ўзмацняць гэты кейс, і калі у вас ёсць гэты доказы злачынству супраць чалавечнасці, якія здзяйсняліся ў адносінах да вас на тэрыторыі Беларусі, здзяйсняюцца зараз, вы гатовы быць таксама даць гэтыя сведчанні, гэта ўсё канфідэнцыйна, гэта бяспечна, гэта ёсць працэдуры прокурора міжнароднага крымінальнага суду, рызыкі выцеку інфармацыю не існуе. Калі ласка, інфармуйце нас, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Мы будзем працаваць з праваабарончымі арганізацыямі, трэба падтрымліваць
абмежаваць дзейнасць акантабіліты платформ дацкай і ўсіх тых арганізацый, якія я сказаў. Другой накірунак гэта адвакатаванне. І зараз нам вельмі важна, каб гэты зварот, перадачу сітуацыю па Беларусі урадам Літвы падтрымала як мага больш краіну. І мы пачалі гэтую кансультацыю даслоўна раніцай, ужо тады мы з Светланай Ціхановскай сустрэліся з шэрагам амбасадараў першага, і ўжо пашлі кансультацыі ў апошнія дні, нават сёння раніцай ўжо былі кансультацыі яшчэ з адной краіны. Я наўмысна не буду называць гэтай краіны, але для нас вельмі важна, каб краіны падтрымалі гэта. Яны могуць зрабіць гэта паасобку, а могуць зрабіць і разам. Яны могуць падаць такой супольны рэферал, супольны зварот у падтрымку ўраду Літвы. І вось гэта прыспяшае тады справу. Тады хутчэй можа пачацца расследаванне, крымінальныя справы і выдачы ордера на арышт. Ну, для нас гэта велічэзны зараз высілак. Высілак, ну, інстытуцыянальны, гэта і для кабінета, для Народнага антыкрызіснага ўправлення. Зразумела, мы тут разлічваем на падтрымку Светланы Ціхановскай. Я ведаю, што такая падтрымка будзе. Дарэчы, спадар Павел, я ведаю, што ну і да гэтага там у рэжыма былі асабіста да вас вялікія прэтэнзіі, там колькі там было прапаноў, а вярніце нам латушку і мы тады там паглядзім, што там рабіць. Гэтая сітуацыя, якая балючая, не ведаю наколькі для рэжыма, но для Лукашэнкі канкрэтна вот непрыемная вельмі, наколькі яна вам яшчэ большую мішень на спіне зрабіла. Ну, слухайте, я не хотел бы такими категориями, бо слухая наш эфир «Мама», я бы не хотел, каб яна чула такие словы. Ну, разумеется, тут же не пытание у мішені, тут пытание права, закона и справедливости, отказности. Вось и все. Это калі ты и маешь таких поплечников, коллег, які разом готовы працаваць над тым, каб гэтая справедливость наступила, каб отказность наступила, значит, мы робім свою справу. Робім. Калі глядзець заўсёды назад и думать, что там мішень на спине ёсць ці не ёсць, ну тады не трэба сюды ісці, не трэба працаваць. Я разумею, што рызыкі узрастаюць. На мінулым тыдні я атрымаў чарговую пагрозу забойства. Ну, окей, ну шліце мне гэтай пагрозы. Ну так, такая рэальнасць. Куды? На пошту там ці куды? На пошту, шлюць на пошту, розныя камунікатары. Але вы ведаеце, яшчэ раз скажу, гэта не дэматывуе, я паўтараю яшчэ раз. Гэта ўжо знаходзіцца ў міжнародным крымінальным судзе, і гэта ўжо не залежыць ад таго, як яно, хто і што будзе весці. Конечно, калі мы, як каманда, далей будзем актыўна працаваць, падтрымліваць, значыць, это шанец, я спадзяюся, што будзе хутчэй, дойдзем да ордераў. Але гэта ўжо там. Як я сказаў, цягнік, ён рушыў са станцыі Мінск-пасажырскі. Да? Ён едзе. Хуткасць залежыць ад далейшай нашай актыўнай працы, праактыўнай працы і вялікага высілку далей нашай каманды і ўсіх тых, хто нас падтрымлівае, краіну, якія гэта падтрымаюць. Але ўжо матэрыялы там. Іх уже выцягнуць адтуль немагчыма. Разумееце? Мы перадалі. Таксама, ну, Рыжынкову мне цікава, як Рыжынков адрэагаваў на гэта. Это все там как-то, ну, ерунда, да? Там, любой там юрист, профессионал, что-то он там сказал, даже это понимает, что это все так, все это нереально. Ну, але я хотел бы отказать Рыжынкову, так званому министру замежных справ. Ну, во-первых, это самая бездарная заява, якую можно было чакаць ад министра замежных справ, калі ён лічыць сабе министром замежных справ. Тому дай правую ацэнку. Ну, штосьці правой ацэнкі мы не пачулі. Просто бла-бла-бла. Другое, ён павінен ведаць, што у рамках міжнароднага крымінальнага суду імунітэту не існуе. І міністр замежных справ у гэтым кантэксце падпадае пад юрысдыкцыю міжнароднага крымінальнага суду. Няхай вырашае. Яго лёс у яго руках. Анна, не прочитаю правильно прозвище, пишет: Дмитрий и Павел, привет из Парижа, мы вас любим. Мы таксама дзякуй вялікі. Дарэчы, Ганна, калі не супраць маеце там магчымасць, пакіньце там ці напішыце мне ў прыват, ці пакіньце свой контакт. Ёсць пытаннечка цікавае да беларусаў Парыжа і Францыі. Пытанне вяртаюць нас нашыя гледачы да вось гэтай сітуацыі і тое, што прамовіў дэпутат Верховнай Рады. Пытаецца пан беларус: спадар Павел, калі б да вас звярнуліся украінскія ўлады і прапанавалі заход ВСУ у Беларусь, як бы вы адрэагавалі? Не звернуцца і не прапануюць. Я перакананы, і не зробяць.
Вот и все коротко. Я не думаю гэта, я думаю что хутчэй такія інфармацыйныя нагоды, інфармацыйныя поводы. Ну я просто прочитаў гэта, ну адразу же рэакцыя была канфідэнцыйных некалькі сустрэчаў яшчэ 2022-2023 годах з украінскім бокам. Я перакананы, што іх пазіцыя не змянілася. Яны не хочуць яшчэ 1000 кіламетраў фронту. Ну не хочуць яны таму, і мы бачым, што няма адпаведнай рэакцыі, напрыклад, на візіт Пушыліна, няма дзеянняў. Вось, напрыклад, украінскі кейс, да? Дзеці украінскія, чым мы займаліся. Ну, па-першае, я хацеў сказаць, што важна, што з'явілася чарговая справаздача. Мы ведаем, што Народнае антыкрызіснае ўпраўленне пачало гэтую працу ў мінулым годзе. Мы перадалі 2 камунікацыі. Вось тут якраз у нас магчымасць гэтая была, ніяк ад імя дзяржавы, па збору фактаў, доказаў. Мы ацэнілі тое, што зрабілі нашы украінскія партнёры, там таксама і Белпол працуе. Ну, ёсць дадатковыя матэрыялы. У асноўным, як бы, гэта тое, што мы ўжо перадалі ў міжнародны крымінальны суд, але гэта яшчэ раз як бы доказы яшчэ раз трапляюць туды, куды павінны трапіць. Ёсць пашырэнне. То есть штосьці вы там не дадалі ў свой пакет, што людзям давялося? Мы разумеем, там яшчэ па спісу дзяцей была дадатковая інфармацыя. Ну гэта лёс дзяцей, гэта важна, калі знаходзяць інфармацыю, якія дзеці, сіраты і не толькі трапляюць у лапы рэжымаў. Таму гэта вось дадаткова важна. Мы, конечно, маем розную ацэнку прававую. Тут, ну, можна дыскутаваць, нашы юрысты стаяць на пазіцыі, што гэта ваенныя злачынствы звязаны з незаконным вывазам украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый Беларусі, пазнейшая іх індактрынацыя. Мы таксама прадставілі ў другой камунікацыі велічэзныя доказы індактрынацыі дзяцей, памяці нават гэтай сёстры Груздзевай, там мілітарызацыя, калі там навучэнне. Тут юрысты, я разумею, украінскія ўжо пашыраюць не толькі ваенныя злачынствы, але кажуць, што это злачынствы супраць чалавечнасці. Ну, мы папярэдне думаем, што хутчэй за ўсё у гэтым кантэксце юрысдыкцыі міжнароднага крымінальнага суду не будзе, па ваенных так, а па злачынцах супраць чалавечнасці, але гэта пытанне да юрыстаў. Это няхай яны дыскутуюць, але ёсць факт, што дадатковыя матэрыялы пайшлі. Ён пабудаваны можа падобна таксама, як наша справаздача, тая справаздача, якая перададзена, структура такая самая, якім чынам гэта арганізаванае злачынства пад лідарствам Лукашэнкі і ўсіх гэтых інстытутаў. Ну, але ёсць важна дадатковыя новыя факты. Ведаем, што спачатку НАУ перадала, пазней Ельскі універсітэт, мы з вами таксама ў эфірах расказвалі. Зараз праваабарончая арганізацыя украінскі пры падтрымцы Белпола гэта зрабілі. Лукашенко што робіць на Палесе? Кажа, прама прызнаецца, я тут сірот выважу. Ну, дарэчы, я твіт апублікаваў, шмат было праглядаў. Там, нават, я не ведаю, там 12 000 праглядаў. Ну, гэта яшчэ раз доказы ідуць, і дзякую усім тым, хто над гэтым працуе, у тую ж самую скрыню адказнасці. Так вось пытанне, што хутчэй наступіць? Ордэр за гэтую справу ці ордэр за іншую справу? Для нас, беларусаў, конечно, важна, каб за злачынствы супраць беларусаў. Але, у прынцыпе, ну так уж шчыра палажы руку на сэрца, няхай будзе ордэр. І за гэта, правильно? Правильно. Вот, дарэчы, нагадаў так вот. А яшчэ будуць дадатковыя, я кажу, удары. Удар з левай быў, удар справа яшчэ будуць і па цэнтру. Намекніце. Не скажу, бо гэта пытанне таямніцы, да, вось бачыце, 1,5 гады мы трошкі гэта трымалі канфідэнцыйна, і былі спробы у апошнія тыдні, мы нават вось тыя заявы Рыжанкова, памяці гэты артыкул Лукашенко. Да, ну наконт Літвы, да? Гэта ж, да, это вось, на жаль, былі спробы як бы спыніць. Спробы былі, але дзякуем вялікі Літве. Невялікая, але вельмі гордая, з гонарам краіна, тое, што зрабіла, супер. Это велічэзны рэспект. Уяўляеце, што краіна заступілася на міжнародным узроўні за беларускі народ. Ці гэта не заслуговае слова ўдзячнасці? Велічэзных словаў удзячнасць. У чым тут інтарэс Літвы? Да? Можна, конечно, знайсці, што людзей вымушаюць пакідаць, але ўсё ж такі гэта умоўныя, да, для праблемы для Літвы. Але яны сталі на баку беларускага народу. Я сказаў літоўскім партнёрам, з якімі мы да гэтага шмат і канфідэнцыйна сустракаліся, я ў Газе ім сказаў: дзякуй вам вялікі, вы ўпісалі гэта ўжо ў гісторыю беларуска-літоўскіх адносін. Не ведаю, што далей будзе, але Літва як дзяржава, літоўскі народ, літоўскае грамадства ў гэтым кантэксце стала на баку беларускага народу. Дарэчы, быў зварот і з боку літоўскіх уладаў, і вы падтрымалі, што іншыя краіны
калі у вас там ёсць магчымасці жаданне, падтрымайце гэты зварот Літвы у міжнародны суд. Гэта чаму, навошта яно патрэбна? Такая слабая трошку, дзе-то адчуваюць не вельмі моцную пазіцыю сваю Літвы. Калі одна краіна, ну як мне сказаў один высокопоставлены дыпламат у пятніцу сустракаўся, ну слухайте, уже Літва подала, уже дастаткова, уже дзверы адчынены, уже можна працаваць. Ну і так, але пытанне хуткасці, пытанне прабівной сілы, каб гэта шло больш актыўна, бо злачынствы же, калі мы кажам трансгранічныя, здзяйсняюцца не толькі ж на тэрыторыі Літвы у кантэксце трансгранічнасці, яны таксама на тэрыторыі Польшы, на тэрыторыі іншых краін. Таму калі яны падтрымліваюць і гэта і пацвярджаюць гэтую пазіцыю Літвы, значыцца у прокурора міжнароднага крымінальнага суду ёсць разуменне, што ўсе краіны гэта трактуюць таксама. Але, конечно, прокурор можа страктаваць гэтую сітуацыю толькі нават на падставе унёску Літвы. Гэта таксама можа быць дастаткова. Але вось прыклад Украіны паказаў, што тады далучыліся да справы пуцінскай 24 краіны. Там было, наколькі я памятаю, брытанцы былі тымі, хто аб'яднаў усіх, і 24 краіны падалі сумесны рэферэл, сумесны зварот. І пасля гэтага хутка быў выдадзены ордер. То есть мы разумеем, калі зараз, ну, напрыклад, давайте так палічым, ну, по наших ацэнках там 3-5 краінаў падтрымлівае, гэта вельмі прыспяшае. Ну, падтрымка 10, то гэта вось моментальна будзе рашэнне. Падтрымка, як яна, у чым яна павінна выражацца? Ну, вось Польшча словамі прадстаўніка МЗС Польшчы падтрымала ініцыятыву Літвы, але юрыдычна яны павінны накіраваць адпаведны ўнёсак у адрас міжнароднага крымінальнага суду офіса прокурора. Яны могуць зрабіць гэта на падставе свайго ўласнага аналіза. Магу раскрыць таямніцу, што да, мы сустракаліся зараз, ну это не таямніца, з міністрам юстыцыі Польшы, сустракаўся я з прадстаўнікамі міністэрства замежных спраў Польшы. Зараз яны даюць правую ацэнку, але палітычную мы ацэнку бачылі з вами, але дзеля того, каб зрабіць правы крок, ім же трэба таксама, ну як бы унутрыдзяржаўныя працэдуры прайсці, да? Бо не можна так просто сказать, ну все, там накіравалі ноту. Унутрыдзяржаўныя працэдуры, але палітычна яны на нашым баку, яны гэта заявілі. І кожная краіна, яна можа нават і не рабіць гэтую правую ацэнку, яна можа, як яна просто атрымлівае літоўскую ўнёсак, бо Літва распаўсюдзіць гэта ўсім. Ужо некалькі краінаў нават з намі запрасілі кансультацыі дадатковыя, бліжэйшымі тыднямі ўжо прыйшло адразу на працягу мінулага тыдня некалькі запытаў афіцыйных з міністэрстваў. Прыйшлі запыты, давайте кансультавацца, нам патрэбна гэтая інфармацыя. Яны ацэняць і дадуць сваю афіцыйную пісьмовую падтрымку звароту Літвы па разгляду сітуацыі па злачынствах супраць чалавечнасці у міжнародным крымінальным судзе. Такім чынам, чым больш краінаў далучыцца, тым хутчэй і пройдзе шлях Лукашенка ад таго месца, дзе знаходіцца зараз, да лёса Мілошавіча. Гэта больш доказаў, гэта, да, ну лёс Мілошавіча, ён ж не скончыўся прысудам. Я ўсё ж таки хацеў бы, каб прысуд быў. Ну, пагадзіцеся, да? Мы ж хацелі б пабачыць, каб быў вынесены прысуд, каб за кратамі ён сядзеў. І лепш, конечно, у Беларусі. Ну, у Беларусі няма права не дзейнічае закон, таму у нас застаюцца толькі міжнародныя інструменты. Былі скептыкі, скажем, мягка, вот у ўсёй гэтай ініцыятывы, там, скажем, той же самы... Скептыкі што робяць, мне пытанне? Вось калі яны скептыкі, я разумею, калі ёсць скептык, але я кажа, слухайте, я скептычен наконт, вось мы, напрыклад, украінскі праваабаронцы кажуць, што гэта ваеннае злачынства па украінскім дзецях, але дадаткова гэта злачынства супраць чалавечнасці. Ну, але яны робяць. Мы кажам, гэта ваеннае злачынства, і мы робім. І вось у нас можа быць з вами дыскусія, да, паміж і нашымі як бы арганізацыямі. Калі скептык сядзіць і кажа, ну, ведаеце, нічога з гэтага не будзе. У меня пытанне да яго, а што вы канкрэтна робіце? Вось і ўсё. Ну і калі ласка ваше пытанне, прабачце, што я вас перабіў. Ну да. Гэта, дарэчы, вось спадар Павел сапраўдны палітык. Вот я памятаю, якім такім вот чынам Вадзіма Прокоп'ева абрубіў там, вот я да, в суе, да, не будзем. Але у меня добрыя адносіны да Вадзіма. Ну, у мяне таксама, Вадзім. Але вот той же самы, чаго хаваць? Павел Мацукевич напісаў, перш чым адпраўляць цягнік з Лукашэнкам у Гаагу, яны б хаця бы там электрычкі з Мінска ў Вільню запустили.
А прычым тут гэтае пытанне адно да другого? То есть у Мацукевіча трэба запытацца, а ён што прапановвае, каб у краіне, якой ён жыве сёння, злачынствы здзяйсняліся і ніхто не нёс адказнасць? Ну гэта базовая формула існавання грамадства і дзяржавы. Калі здзяйсняецца злачынства, то ідзе расследаванне, на аснове гэтага расследавання ёсць абвінавачанае заключэнне абвінавачвання, ідзе суд і выносіцца рашэнне аб пакаранні той асобы, якой здзейсніў злачынства. І прычым тут электрычкі? Ну, якое? Злачынства ёсць? Ну, мне так дзіўна, частка беларусаў, маленькая частка, хоча забыць пра гэтыя злачынствы, хоча зачыніць вочы і казаць, не, нічога зараз не дзеецца, у Беларусі ў турмах не катуюць нікаго, людзі не выязджаюць. Сёння перад эфірам мне прыходзіць зноў запыт, людзі хочуць з'ехаць з Беларусі, крытычная сітуацыя перад затрыманнем. Разумееце? Ну вось, гэта і ёсць факт дэпартацыі людзей, стварэння умовы, што чалавека могуць затрымаць, пасадзіць беспадстаўна толькі за яго грамадскую пазіцыю, палітычную пазіцыю, нават за мову, да, нягледзячы на тое, што там крутой. Так вось пытанне да Мацукевіча. Ён прапановвае злачынствы забыць, закшыніць на гэта вочы. Прычым тут электрычкі? Як з туалетнай паперай, памятаеце, все казалі, да? Ну да. Ну тут, конечно, можна шмат разважаць пра тое, што санкцыі б'юць перш там за ўсё па простых людзях. Тады формула Лукашэнкі. Тады трэба да гэтага дадаць. Я згодны з формулай Лукашенка, иногда не до законов. Главное электрички. Але калі закранули коротко, можа быть, вот гэтая прапанова крутога, год 25, год беларускай мовы, вот что это, для кого, на што разлічана? Ведаеце, мне чамусьці ўзгадалася, калі я ўручаў даверчыя лісты прэзідэнту Францыі Аланду. Я стаяў перад кабінетам прэзідэнта Францыі ў лісейскім палацу, і шэф пратакола мне кажа, ну вы же, спадар амбасадар, будете размаўляць па-руску? Кажу, не, я буду размаўляць на беларускай мове. Ну, перакладчык быў на французскую мову. А чаму? Я кажу, таму што у нас, я яму правёў такі лікбез крытычнасці стану з беларускай мовы, як это важна для падтрымання нацыі, дзяржаўнасці і гэтак далей. Круты, калі сёння мы чуем гэтае выказванне учарашняго. Ён на якой мове гэта робіць? На рускай. Я выступаю за тое, каб быў год беларускай мовы ў Беларусі, але кажу пра гэта на рускай. Ну, гэта такое базовае пытанне. Это гульня, зразумела, падыграць часткі нацыянальнай інтэлігенцыі ў Беларусі, хаця шмат якой з'ехала, шмат якая з'ехала. А тут пытанне, а вы адновіце дзейнасць Саюза пісьменнікаў Беларусі? Можа, беларускі пэн-цэнтр адновіце ў рамках года культуры беларускай, да? Лукашенко вёў сістэманакіраваную палітыку па знішчэнню беларускасці ў Беларусі, вынішчэнню беларускай мовы, пераследу людзей за тое, што яны карыстаюцца мовай. Я памятаю, калі я нават стаў прэс-сакратаром міністэрства замежных спраў, як мне тады прэс-сакратар Лукашэнкі Барысевіч сказаў, что ты робіш, чаму ты праводзіш брыфінгі на беларускай мове, цябе не зразумеюць. І гэта быў выклік, бо фактычна нават была сітуацыя, што я звальняўся з міністэрства, і тады мне падтрымаў Латыпаў. Пазней я узгадваю, калі я стаў міністрам культуры, тыдзень прапрацаваўшы на пасадзе міністра, я быў выкліканы ў кабінет Макея по ініцыятыве Піткевіч, якая сказала, что вы себе позволяете, какой беларускі язык на славянском базаре. Вось разумееце, вось гэта быў мацнейшы ціск за тое, што член урада, міністр культуры, размаўляе па-беларускай. Гэта на беларускай мове. Гэта заўсёды была мэтанакіраваная палітыка. Перашкаджаць, змяншаць школьніцтва, адукацыя. Я памятаю размовы з Трусавым, да, калі ён біўся за гэтую справу Беларускага нацыянальнага універсітэта, беларускамоўнага, да, і што, чым гэта скончылася ўсё. Таму зараз пагуляцца яны могуць назваць годам культуры. Калі яны ў рамках гэтага года адновяць усе беларускія ініцыятывы, абсалютна ўсе, якія яны знішчылі за гэтыя гады, калі яны скажуць, што абсалютная свабода ў праве выбара навучання. Адзін дзіцянётка хоча вучыцца, яго бацькі хочуць вучыць беларускай мове. Калі ласка, мы гэта фінансуем, ствараем. Калі яны створаць беларускі нацыянальны універсітэт, ну вось гэта дзяржаўная палітыка, а ўсё іншае гэта гульні. Так, для тых, хто хоча сачыць у рэальным часе за тым, дзе знаходіцца на дадзеным этапе цягнік
Мінск-Гаага з Лукашенком на борце. Калі ласка, подписывайтесь на социальные сетки Павла Латушки, Народное антикризисное управление, Об'яднанага пераходнага кабінета і гэтак далей. Я уже подумал, GPS нейкі вы поставили. Я думаю, вы там поставили. У мяне GPS будзе вот Павел Латушка. Ён заўсёды ўсё вельмі аператыўна выкладае. Ну і безумоўна подписывайтесь на YouTube канал Еврорады, каб не пропустить наши наступныя сустрэчы. Спадар Павел, я ведаю, что часу у вас не шмат. Не могу не закрануть все ж таки одно пытанне. Не будем узгадывать, ад каго гэта прогучала, але я думаю, что яно сапраўды ёсць гэтая тэза, что у обмен на вызваленне палітвязняў по прашэнню, по памілаванню і гэтак далей, але Лукашенко, рэжым чакалі нейкіх, як там было сказано, плюшак ад захаду. Так вось, сапраўды захад не заўважыў гэтага намёка, не гатовы. Ці як вы гэтую сітуацыю ацэньваеце? Камунікацыя, якая была з заходнімі партнёрамі, і это вось нават на мінулым тыдні, вот перад выездам у Вільню у нас, дарэчы, было стратэгічнае паседжанне, стратэгічная сесія кабінета, субота-нядзелю я вось толькі ноччу вярнуўся, то усе адназначна кажуць про тое, што першы крок – гэта спыненне рэпрэсій. Ну, калі не спыняюцца рэпрэсіі, то якую ацэнку ён хоча чакаць? Бо гэта інакш канвеер. Разумееце, гэта канвеер. Важна кожны лёс кожнага чалавека. Мы неаднойчы пра гэта казалі. Але як можна ацэніць тое, што вызваляеце, а пазней саджаеце яшчэ больш людзей? Ну, праваабаронцы нават гэтую, на жаль, статыстыку, калі ўжываць нават слова статыстыка ў гэтым вельмі недарэчна, але як інакш гэта апісаць. Вось, таму вось папярэдне спыненне рэпрэсій, вызваленне палітычных зняволеных, тады можна чакаць на нейкія ацэнкі. Дякую, ну, я, конечно, не вырашаю за захад, но я так разумею их позицию. Ну, то есть вот это, что зараз мы пойдем и Сикорский побежит як там с подарунком до Лукашенки, хотя бы с мэтай выцягнення пачобута на волю, ну как бы... Ну, это прыніжэнне дзяржавы ўжо. Тое, што яны прапановваюць, да, сапраўды такія чуткі хадзілі з розных крыніцаў, але гэта прынізіць дзяржаву, прынізіць народ, да. І, ну, мне падаецца, конечно, польскому боку вырашаць, ну, наўрад ці яны на гэта пойдуць. Наўрад ці, але зноў ж таки это аўтаномнае права, суверэннае права дзяржавы Польши. Так, якое пытанне не закрануў, што, можа быць, вы хацелі падзначыць? Да, мне падаецца, ну, шмат пытанняў, шмат працы, да, зараз і так званыя безвыбары, якія ідуць, да, і падрыхтоўка да іх, але я думаю, што яшчэ будуць у нас магчымасці сустрэцца. Ну, гэта ад вас залежыць, у вас графік больш плотны, чым у нас магчымасці па эфіру. Дзякуй вялікі ў любым выпадку. Павел Латушка быў у нас у эфіры. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся на ўсе 20 ну 20 назовем так. 21 ці 23 сацыяльныя сеткі, у якіх ёсць ўсё тое, што тычыцца дзейнасці і Павла Латушкі, і нашай кааліцыі ў Коордынацыйнай радзе. Дарэчы, адзін з першых пунктаў гэта было перадача справы ў міжнародны крымінальны суд, і вось адказ. Першы пункт выканалі, да, перададзены. Дзякуй вялікі. Вот, дарэчы, пра Коордынацыйную раду таксама трэба будзе як-небудзь са спадаром Павлам пагаварыць, сёння як не хапае часу. Дзякуй вялікі. Павел Латушка, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтесь. Жыве Беларусь.